Добрый день, шановные глядачи сайта ННБай. Сегодня мы будем с вами вести онлайн-репортаж с Чорнобильського шляху 2018. Сегодня 32-гі угодки катастрофы, яка адбылася на Чорнобильській АЭС. Як заўсёды, у гэты дзень апозіцыя праводзіць вулічную акцыю. Збор традыцыйны для апошняга часа запланаваны каля кінотэатра «Кастрычнік». Сёлета вы бачыце, што няма ніякіх тут загародак, металашукальнікаў, як бы людзі спакойна збіраюцца, ужо можа быць сотня чалавек сабралася. Пасля людзі пойдуць шэсцем па вуліцы Сурганова, і потым будзе невялічкая мітынг і малітва каля чарнобыльскай каплічкі. Зараз мы падыдзем да Рыгора Кастусёва, лідара партыі БНФ, і спытаем, якія планы сёння будуць на акцыю. Святар Рыгор, добрый день. Можно пару пытанняў? Расскажите, як сёння будзе праходзіць акцыя? Ну, сёння у нас з 18:00 до 18:30 збор на пляцоўцы каля кінотэатра «Кастрычнік», а пасля 1,5 гадзіны 6 да капліцы, і там паўгадзіны мітынг каля капліцы, жалобны мітынг і ускладанне кветак і запальванне знічак. Так. Шмат гаварылася перад гэтым чарнобыльскім шляхам, што можа варта мяняць таксама фармат, як было з днём волі, напрыклад. Што вы думаеце на гэта? Ну, мы таксама пра гэта прадумвалі. Было многа ідэяў, але ўсе гэтыя ідэі сышліся на тое, што трэба менавіта правесці зноўку у такім жа фармаце, як было і раней. Чаму? Бо сёння мы агучым не только праблему Чарнобыля. Мы сёння агучым праблему і Астраўца. Мы сёння агучым праблему і Светлагорска. Мы сёння праблему агучым і Бреста. І не толькі чарнобыльскія праблемы, атамныя праблемы. Распавядзіце, калі ласка, пра Светлагорск і Брест. І праблемы экалагічныя. У Светлагорску вы ведаеце, што пабудавалі завод кітайцы, да канца яго не закончылі, паспрабавалі яго запускаць, наладзіць, і там чуць не патравілі людзей. Зараз кітайцы з'ехалі, яшчэ на Новы год кітайскі з'ехалі да сябе, і з кітайскага Новага года іх тут няма. І зараз праблема такая, і нашы беларускія мясцовыя ўлады там у Светлагорску, і цэнтральныя ўлады, і абласныя гомельскія не ведаюць, што з гэтым заводам рабіць. Вось праблема. А там жа жывуць людзі, і горад Светлагорск, і вёскі, і у людзей ўжо ўзніклі праблемы са здароўем. Зразумела. Спадар Рыгор, а ці ёсць як бы ўвогуле нейкі кансэнсус сярод арганізатараў наконт будаўніцтва і ўвогуле запускання Астравецкай АЭС? Вы кажаце, што вы свой сёння пратэст будзеце выказваць? Так. Менавіта рэзалюцыя будзе тычыцца і Астравецкай атамнай станцыі, или беларускай атамнай станцыі, як мы называем, таму што мы ведаем дакладна, што там ужо колькі праблем узнікла. Недавно там быў пажар. Мы ведаем, што атамны рэактар ужо на зямлю опускалі двойчы. Таму мы не ведаем, што адбываецца з атамнай станцыяй, мы не ведаем, як яна будзе працаваць. А самае для нас хвалюючае пытанне, што Астравецкая атамная станцыя будуецца па праекту таму ж самому, як і праект Чарнобыльскай атамнай станцыі. Разумееце? Так. І мы не ведаем, якая надзейнасць. Добра, спадар Рыгор, вялікі дзякуй вам за каментар. Бачым, што паглядзім з іншага боку праспекта сталі палітычныя актывісты, прынамсі мы бачым Вольгу Мікалайчык, Максіма Вінярскага, Леаніда Кулакова. Гэта людзі, якія не згаджаюцца з арганізатарамі сённяшняй акцыі, бо яны лічаць, што занадта яны паводзяць занадта ліберальна і занадта мякка ў дачыненні да сучасных беларускіх улад. І вось яны праводзяць такую, можна сказаць, альтэрнатыўную акцыю з іншага боку праспекта Незалежнасці. Разгарнулі чырвона-белы сцяг і паднялі партрэты палітвязняў. Напэўна, Вольга Мікалайчык і Максім Вінярскі лічаць, што на сённяшняй акцыі не будуць паднятыя гэтай тэмы палітвязняў, таму яны вырашылі такой альтэрнатыўны. Калі будзе магчымасць, мы пазней крышачку падыдзем і паразмаўляем з імі. Пакуль што працягваецца збор людзей на пляцоўцы каля кінотэатра «Кастрычнік». Мы бачым, што дастаткова шмат чырвона-белых сцягоў. Гэта і расцяжкі БНФ, і беларускай хрысціянскай дэмакраты, і сацыял-дэмакратычнай партыі. Ідзем.
амнистия, я не знаю. Вот этот клиент, которого посадили, ему точно амнистия. Это рано. О, пошли туди, там шмат цікавих плакатів. А ми зараз підійдемо кришечку у гущу, де люди є. Зараз би, напевно, чоловік 150 покуль що присутнічає на пляцовці каля кінотеатра Костричний. Не болі. Амаль усі лідери опозиції тут присутнічають. Павел Северинець, Віталій Ромашевський, Ригор Костосьов, Олексій Янукевич, Юрась Губаревич. Усі ті лідери тих організацій, які заявляли, були заявниками сьогоднішньої акції. Ось екологічні активісти, як завжди, проводять вельми яркі перформанси. Бачимо такий от корпус реактора. Це, видать, той самий славутий корпус реактора, який однойчі звалився був при будівництві Островецької АЕС. Символізує. Бачимо інші розтяжки, дзейнічають зараз з образанням таким ось чорнобильського гриба. О, это, видать, это реактор, корпус реактора можна так само брати і всім гахать, ось так кидати об землю, і это вот такая вот інсталяція одмислова. І чоловік свідчить, що все у порядку. Ничего не падало, да? Все нормально. Живем дальше. Хочу поджечь. Британія. А розкажіть про сьогоднішні ваші перформанси. Ну, ось антиядерна акція дозволена. Я думаю, що варто сюди всім приходити, щоб не було потім соромно перед дітьми і внуками. Ось, ну, поїздка, як звичайно. Ось ми тут реактор зробили. Покольки відомо, що перший реактор уронили, а другий... Корпус реактора. Ну, так, корпус реактора. А другий реактор, який на заміну був, його так само стукнули по опору лінії електропередач. Ну, і ми тут маємо факт, що укривають гэтай дадзены, толькі праз ціск грамадскасці становіцца вядома пра гэта. Ну і недавно наш прэзідэнт літаральна некалькі дзён таму сказаў, што так і невядома, як будзе рэактар упісаны ў дзяржаўную эканоміку, таму што зараз у нас ужо хапае электраэнергіі і проста вся гэтая маса, куды яе трапляць, куды яе дзяваць, невядома. А у вас вот написано, шлях може бути іншим, а що це значить? Так, ну, паколькі мы просто прыхільнікі аднаўляемых ресурсов, то есть можно выкарыстоўваць энергію ветра, сонца, то есть няма ніякага сэнсу ісці шляхам атомнай энергетыкі, таму што весь свет ад гэтага адказваецца, і літаральна адна з апошніх краінаў, якая просто пачынае выдаваць рэактар, хаця ўсе просто адказваюцца ад гэтага. Зноў корпус паваліўся. Ну так, да. Альбо не падае. Ну, падае, конечно. Ну, самое страшное, что... Ну, просто я хотел сказать про чалавечы фактор і просто кошт памылак. То бишь мы бачым, што нават калі будуюць атомную станцыю, уже колькі таких фатальных, вялікіх памылак. І што можна тады казаць пра эксплуатацыю станцыі? Таму што, ну, чалавечы фактор, ты яго нікуды не дзенешся. І калі кошт памылак такі высокі, то просто не варта з такім прынцыпе звязвацца з атомнай энергетыкай. Тут такія буслы намаляваны, так само паўсюль шлях. А шлях это маецца на увазе тут не пра фармат чарнобыльскага шляха, маецца на увазе вот эта фраза шлях можа быць. Ну, пра фармат, просто зараз такая павестка, што ад традыцыйнага гістарычнага чарнобыльскага шляха, калі ён быў там, ну, напамінам і пра падняццём праблематыкі чарнобыльскай, то зараз, паколькі на павесткі стаіць будаўніцтва Островецкая АЭС, то трэба прывнасіць гэтую антыядерную павестку. Як у нас у Канстытуцыі запісана, што Беларусь гэта вольная ад ядерный регион, то есть
объявляется неядерной зоной. А на баннерах такие некие ироничные лозунги, да? Тут заместили вас вперед к светлому будущему. Все як такі соціалістичні, совєтські. Якось ми бачили, коли Чорнобильську станцію будували, там такі задоволені люди, стояли, фотографувалися, ось до світлої будущини. А расскажите, пожалуйста, какими организациями вот это все створено, это вот сегодняшний перформанс, это акция? Ну, є же оргкомитет, да, и мы ось тут таки представляем зеленый блок, где есть экодом, зелена сетка, ну і, в принципі, шмат екологічних організацій, які так само долучаються. Ось я бачу шмат СЕБРО, прихильників по сектору. Ну і, в принципі, цілком з НДА, тобто люди з активної громадянської позиції. Так, ясно. А и важнее, про костюм расскажите сейчас. Ну, такі просто, ось ми кожен год просто придумаємо нечто Так. такое, щоб не було подобно на минулий год, і щоб, ну, реально привнести некую антиядерную поездку, а не тільки там класична «Живе Білорусь», і, якби, такі політичні мітинги, але зробити його і антиекологічним, антиатомним. Да, зрозуміло. Добре, дякую велике. Пойдемте далі, глянемо, якби корпус реактора все ще лежить. Час від часу до його підходить. Ось бачите, так само якби самые разные плакаты, кругом одни чудеса, все хорошо. Это все на фоне такого вот ядерного гриба, который утворяется при выбухах. Ой. Люди протягивают збиратися на Чорнобильський шлях. Збор назначений на пляцовку каля кінотеатра «Костричник». Некілька сотень чоловік зараз уже є. У 18:30 люди пойдуть шестям до Чорнобильської каплиці, яка знаходиться на Крастаяновій вулиці. И что ты думаешь? Они даже голосуют. Павел? Ты ж О. Сергій, привітання. Відомий економіст Сергій Чале зараз розкаже, чому він приходить на Чорнобильський шлях. Видать, что год. Ну а почему не приходить сюда? Что здесь такого? Я вот, чем все-таки заключается позиция, приходит на Чернобыль? Нет, ну я против торговли страхом, да, все-таки, ну, если начинать разбираться логически, то, конечно же, реактор Островецкой АЭС совершенно другого поколения. То есть та катастрофа, которая там была, и та, которая, в общем-то, случилась в Чернобыле, это, по большому счету, было самоубийство. Надо было очень сильно постараться, чтобы она произошла. Ну, она там просто исключена. То есть, как бы... Другое дело, что там могут быть претензии относительно ее экономической целесообразности. Но по поводу безопасности, честно говоря, я тут совершенно не испытываю никаких... А что на контэкономичное? Как бы кажется одно, что как бы ничего там... Ну, есть проблема, связанная с тем, что задумывался этот проект еще до всех кризисов. До кризиса 8, 10, 15 годов. Ну и, разумеется, был прогноз роста потребления электроэнергии. Вот, сейчас эти прогнозы не оправдались. И, в общем, как бы мы будем иметь с ее вводом довольно большой профицит. Ну а перспективы экспорта электроэнергии, они, в общем, политически довольно осложнены. Ясно. Сергей, что у вас на майце? Это наша зброя интеллект. Покажи прекрасную майку Сергея Чалага. Дякую, Сергей. Я нагадаю, що ми знаходимося на Чорнобильському шляху традиційної акції, яка проходить 26 красовика і приміркована до годовини Чорнобильської трагедії. Сьогодні акція дозволена уладами. Як бачимо, що прийшли многие организации, многие лидеры.
Господар Калякін, можна вам пару питань? Можна. Ви останнім часом не так часто приходите на вуличні акції, сьогодні от ви... Чому? Ну, попередні годи я вас не пам'ятаю на Чорнобильському шляху. Кожний год Кожний я год, да, да. удельничаю, тому що лічу, що це була вельми така сумна подія, яка сьогодні відбувається на нашому житті. Ми шмат що втратили. І тому я лічу, що сьогодні Чорнобиль – це не тільки екологічне, ну і політичний Чорнобиль нас накрив. І коли Що ви вкладаєте у цей політичний Чорнобиль? у ту політичну систему, яка була зроблена, в якій ми сьогодні живемо, яка не дає ніяких можливостей нічому проростати, то, що змогло би двигати нас наперед до ліпшого життя. І тому, коли ми наступство Чорнобиля політично і економічно знищимо на нашій землі, то ми будемо мати надію, що зможемо жити краще, ніж сьогодні. Справедливий світ якби підтримав сьогоднішнє проведення акції? Ні, ми не являємося ініціаторами цього і ніколи у житті не з'являлися, але ми завжди присутнічаємо здесь як особи, громадські особи, як просто люди Білорусі, які спочивають тому, що відбулося много років тому назад у Чорнобилі, і які сьогодні виступають за те, як це не відбулося ніколи більше на нашій землі. А які ще теми повинні сьогодні бути на повістці, опроч ось цих екологічних тем традиційних? Ну, у тим ліку і політична тема яна повинна бути, бо я казав, що є не тільки наступство Чорнобиля екологічного, який основно є метою, ну і Чорнобиля політичного, який накрив у 96-му році прийняття цієї сумнівідомої Конституції, по якій ми сьогодні вимушені жити. Це так само тема для розмови сьогоднішньої. Ясно. Добре, дякую велике. Ми розмовляли тільки що з керівником партії «Справедливий світ» Сергієм Калякіним. Бачимо, сподариня Багінська ось прийшла з таким плакатом 1986 Чорнобиль, 1995 фашизм, 2018 Островець. Ось бачите, таке шматзначне. Нема сьогодні, до речі, Миколая Статкевича, пакуль што не бачна. У минулый год ён не прыходзіў на чарнобыльскі шлях, заклікаў людзей толькі выходзіць на Дзень волі. О, пошли спокойно. На что збираюсь гроши? Ой, добрый день. А расскажите, на что збираються гроши? Это ахвярование на Островецкий шлях. А Да, что это мається на Островецкий увазі? шлях. Как Чернобыльский, только Островецкий. Дело в том, что наверняка БХД и другие оппозиционеры хотят сосредоточить свое внимание именно на проблеме Островца. То есть Чернобыльский шлях — это понятно, это трагедия, но сейчас более актуален именно наш второй потенциальный Чернобыль. Собственно, вот протесты, вот это вот все, собственно, вот на это все собираются. А это акция БХД, да? Ну, полагаю, да. Я им скорее помогаю. Зрозуміло. Добре, дякую. Вам дякую. Пойдем. Мы протягиваем весь онлайн-репортаж «Чорнобильського шляху» 2018. Некалькі сотень людей собралось на пляцоўцы каля кінотэатра «Кастрычнік». Вельмі шмат чырвона-белых сцягоў, а таксама партыйных і сцягоў арганізацыі. Вот, напрыклад, Беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады, партыі БНФ, АГП, ёсць сцягі «Гавары праўду». Пашлі там. О, здаецца, з'явіліся анархісты. Гэта традыцыйна вельмі прыгожыя. Яны акцыі, такія перформансы праводзяць. Ужо, па-мойму, гарыць. Не, гэта не анархіста. Гэта, здаецца, Максім Вінярскі запаліў фаер з того боку і гукае свабоду. Сюды нагадаем, што Вінярскі, Мікалайчык, Кулакоў і іншыя не ідуць. Ну так, ось такий фаєр з того боку запалений на пляцовці каля Академії наук. Свобода політичним заключенным кричать
Максим Вінярський. Це відомий білоруський дисидент, який вельми шмат відсидів на сутках по політичних артикулах. О. Предпрымальнік, актывіст дзеі, а таксама партыі БНФ Алесь Таўстыка прыйшоў з вельмі арыгінальным плакатам. Вось бачыце, ён Цікавими речами, звісно, як завжди. Бо вже все мило, все мило надоело, а тепер треба виставити. Спадар Таўстыка, расскажыце пра свой арыгінальны вот сённяшнюю акцыю, свой арыгінальны Расскажу. плакат. Так, расскажу, покажу. Ось ёсць такі матэрыял. Гэта напярэдадні выступа Лукашенка из вороту до Жгару Беларусі. І ён сказаў, што я адсочваю кожнай акцыі, бачу, што людзі жадаюць, якія даносяць інфармацыю, а я з прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь праз адміністрацыю перапісваюсь, мы ім прапановваем вельмі шмат. Вы бачылі мае пісьмы, іх 100 з горы, як яны адказваюць, гэта ўжо іншае. Дык вот, можа быць, такім шляхам мы даможемся, што прэзідэнт пачне чытаць людскія грамадскія звароты. Па-другое, што гэты сімвал значыць, што я б хацеў на ягоным выступе да звароту напярэдадні чарнобыльскай гадавіны катастрофы чарнобыльскай, каб ён сказаў словы падзякі тым краінам, якія ад першага дня незалежнай Беларусі дапамагалі простыя людзі нашаму народу вось у змаганні з гэтай катастрофай. Бо гэта можна параўнаць як з вайной, бо ўжо... Вы хочаце, каб Лукашенко сказаў дзякуй ім? Так, каб прэзідэнт, пра сваіх міністраў, якія атрымліваюць падтрымку, праз людзей, мог сам гэта сказаць. Просто выказаў словы шчырыя простым людзям падзякі. З Амерыкі, вот тут ёсць прыклады даже з вашых сайтаў. Сколькі за гэты час было выдзелена сродкаў. А ніжэйшы абзац, гэта ў дакор Давыдзьку, які сказаў: так что же вы, празднуя столетие мечты, не несли портреты президента, который реально, опираясь на значительно большую часть народа, эту независимость завоевал и работает. Вот какой парадокс, что лежит на поверхности, но его никто не хочет. Нагадываю Давыдзьку, что портрет принесли, а 1 траўня чекаем. Сколько портретов принесет Белая Русь, розные профсоюзы, ветеранские, президента. Президента портретов. Да. А яшчэ напярэдадні этого я даслаў прэзідэнту вось такі ліст ад цябе асабіста, каб вот ён выказаў шчырыя словы падзякі, тое, што могуць беларусы. Нічого страшного, нам трэба збліжацца, сябраваць. Вось у чым такі сэнс. Тут, колькі ў мяне было сцяжкоў еўрапейскіх, столькі я далучыў. Зразумела. Добра, дзякуй вяліка, што расказалі. Празмаўлялі з прадпрымальнікам, актывістам партыі БНФ і руху дзея Алесем Таўстыкам, які прыйшоў на акцыю з партрэтам Александра Лукашэнкі. Вот зусім маладыя людзі трымаюць расцяжку. Жыве незалежная БНФ партыі, жыве незалежная Беларусь партыі БНФ, моладзь БНФ. Давайте, можа, спытаем у іх, што яны ведаюць пра Чарнобыль. Добрый день. А скажите, а что вы ведаете про Чарнобыль? Что гэта была трагедія, якая коснулася не толькі Украіну, але і Беларусь, Расію, Прибалтику. А в якім годзе это было, памятаеце? 86-м. А вы в якім годзе народзіліся? 99-м. 99-м, ясно. Першая акцыя для вас ці не? Не. А калі былі яшчэ раней? Першая моя акція была 17 февраля 17 года. В этом годзе, да? Не. В 17 годе, да? Так. А у вас? 25-го прошлого года, 15-го прошлого года. Ясно. А на Чорнобильський шлях в минулому году ви ходили? Ні. А ви? В минулому году перша акція була. Так само, а у вас? Чим питання? А, і коли перша акція була? Перша акція була 25-го. Все літо, да? У этом году? Так. Зрозуміло, ясно. А ви всі представляєте молодь БНФ? Так. Ясно. У вас, я гляжу, велика, напевно, много людей приходить? Односно. Зрозуміло. Добре, дякую. Вот.
Максим Вінярський з того боку все не спиняється, кричить, по-ранішому палять фаєри, але вже зараз мало хто звертає на його увагу. До речі, покуль що не бачно анархістів, які минулі роки проводили на Чорнобильський шлях достатково такі яркі і незвичайні акції. Зараз уже 18:26 і по ідеї праз 5 хвилин люди повинні рушити у бок Чорнобильської каплиці на вулиці Крастаянової у Мінську. Вельми шмат плакату партії БНФ, от молоді люди тримають їх, для которых это, ну, можна сказати, одна з перших акцій у житті. Насамрэч, конечно, калі параўноўваць з нядаўнім днём волі, то колькасць удзельнікаў дастаткова невялікая. Але інфармацыйная кампанія, можна сказаць, да гэтай акцыі была, ну, не настолькі насычанай, не настолькі яркай, як папярэднія разы. Дарэчы, вот не бачна нікога з арганізатараў папярэдняга дня волі, ні Паўла Белавуса, ні Антона Матольку, ні Эдуарда Пальчыса. Можа, дзесьці ёсць, але не бачна, але тут не так шмат людзей, каб нікога не заўважыць, каб кагосьці не заўважыць. А вы не можете матерей 328, которые поснимать, нет? Здаецца, людзі пачалі ўжо шыхтавацца, збірацца ў такую калону, каб рушыць далей. Мабыць, чалавек 300-400 прысутнічае на чарнобыльскім шляху 2018 года. Як заўсёды паперадзе нясуць ікону чарнобыльскую, а таксама звон. Прекратить производство сельскохозяйственной продукции на загрязненных землях. Написано вось на таких плакатиках у людей, які нясуць чарнобыльскі звон. Я нагадаю, што сёння 32-я гадавіна трагедыі на Чарнобыльскай АЭС. І з гэтай нагоды апазіцыя ў Мінску праводзіць штогадовы чарнобыльскі шлях. Збор быў каля кінатэатра «Кастрычнік» насупраць Акадэміі навук, а цяпер удзельнікі мерапрыемства шэсцем будуць рухацца ў бок плошчы Бангалор, у бок Чарнобыльскай капліцы, дзе павінен адбыцца невялікі мітынг. Пакуль што чакаюць, каб усе людзі пашыхтаваліся у агульную калону, і ўжо толькі пасля гэтага усе рушаць далей.
Шановні колеги, ми починаємо Чорнобильський шлях. Рушимо наперед. Лідер партії БНФ Ригор Костосьов обвестил о початку акції. Люди пошли шесться. Только иконы не закрывайте. Павел, привітання. Добрий день. Чи можна некілька слов, якби. Шмат говорилося перед этим Чорнобильським шляхом. Так, йдемо. Шмат говорилося перед этим Чорнобильським шляхом про зміну формату. Чи варто ніяким чином все-таки спробувати зміняти формат акції на 26 красовика? Сёлета мы изменили формат таким чином, что Чорнобильский шлях будет початком для шляху Островецкого. И 26 красовика гэта Менск, 26 траўня Заслаўе, 26 чэрвеня Радашковічы, 26 ліпеня Маладзечна і гэтак до 26 лістапада да Астраўца. І гэта значыць, што будуць праходзіць вулічныя акцыі ва ўсіх гэтых гарадах? Мы будем замаўляць вулічныя акцыі, нават калі іх не будуць дазваляць, будуць масавыя зборы подпісаў, будуць круглыя сталы, будуць крэатыўныя нейкія акцыі, бо ўжо ў канцы года плануюць завозіць ядзернае паліва на Астравецкую АЭС. Мы лічым, што это расійская ядзерная бомба, і мы будзем патрабаваць спыніць другі Чарнобыль у Беларусі. Павел, ты, наколькі вядома, дастаткова шмат ездзіш па краіне. Ці ўвогуле актуальная эта тэма атамнай энергетыкі для людзей? Наколькі яны выказваюць свае небяспекі? Ну так атрымалася, што адна частка Беларусі, это, напрыклад, Гомельшчына і Магілёўшчына, эта тэма не пераставала быць актуальнай. Зараз, паколькі Астравец на другім канцы Беларусі, як бы Беларусь эта тэма бярэ ў абцугі, цяпер ужо з паўночнага захаду тая ж самая праблема. Плюс, скажем, такія гарады, як Новолукомль і Белазёрск, там, хутчэй за ўсё, будуць зачыненыя электрастанцыі, калі ўступіць у дзеянне Астравецкая АЭС, і проста горадаўтваральныя прадпрыемствы разваляцца, людзям не будзе куды дзецца. Это рэальная праблема ў многіх гарадах, якія жывуць энергетыкай. А ўлады нейкі шлях прапаноўваюць, як вырашыць можна эту праблему беспрацоўя, якая можа ўзнікнуць? Практычна не, кажуць, мы будзем прадаваць электраэнергію за мяжой. А куды яе прадаваць, калі ў Расіі лішак, а нашы суседзі адмовіліся купляць па палітычных прычынах? Таму тут Лукашенко, который гаворыць, нарэшце там дайшло, што мы не бачым мэтазгоднасці, альбо мы не разумеем там эканамічнай складовай у будаўніцтве гэтай АЭС. Ён фактычна прызнае вось гэтую капітальнейшую памылку. Павел, і шмат каго з нашых гледачоў цікавяць, якія адчуванні ад бацькоўства? Адчуванні ад бацькоўства шыкоўныя проста. Мы маліліся, каб Францішак быў нам не ў выпрабаванні, а ў радасці. Зараз мы можам спаць. Зараз мы едзім толькі маміна малачко, прыбавілі за месяц 1,5 кілаграмы пры норме 600 грамаў. Так што пакуль все цудоўна. Дзякуй Богу. Дзякуй. Ну все, шчасліва. Мы паразмаўлялі з адным з сустаршыняў беларускай хрысціянскай дэмакраты Паўлам Северынцам, які расказаў нам не толькі пра палітычныя патрабаванні чарнобыльскага шляху, астравецкага шляху, але і пра тое, як быць бацькам і што гэта значыць. Чалавек 400-500 прымае ўдзел у традыцыйным штогадовым чарнобыльскім шляху. Звычайна заўсёды, калі людзі ідуць шэсцем, то колькасць людзей павялічваецца. Нехта далучаецца на прыпынках, нехта ў іншых месцах. Ось ужо падыходзім хутка да павароту на вуліцу Сурганова. І адтуль вось па прамой людзі пойдуць у бок плошчы Бангалор. А мы зараз крышачку яшчэ пазней трошкі паразмаўляем з іншымі ўдзельнікамі, спытаемся іх на матывацыю, чаму яны прыходзяць на чарнобыльскі шлях, што значыць для іх гэта дата.
Вот з нами розповсюдник Сержук Бахун. Сержук, чому приходиш на акцію на Чорнобильський шлях? Ну, тому що для мене особисто зв'язана Чорнобильська трагедія. Я народився в Гомельській області, мій тато ліквідатор. Октябрьський район, здається? Так, да, Рудобелка, Октябрьський район. Але Чорнобиль нас застав каля Турова. І так само там пострадала вёска наша. Мой батько ликвидатор Чернобыльской аварии, так что для меня это все близко. И я лечу, что это да, тут треба пам'ятати, не забувати про її трагедію. Ну я не ведаю, можна так казати, ці нельга, що якби Чорнобиль фактично непосередньо тебе кранувся, так? Ну не тільки мені, так і я сам захворів. Мне щитоподобную залозу выдалили. Ось, сестры моей родной несколько дней назад выдалили. Так? Ось, так, жонцы брата выдалили щитоподобную залозу несколько годов назад. То бок сім'я моя вельми пострадала. Ось, але... І так на Гомельщині, напевно, у великій кількості людей які подобні проблеми виникають. Та не тільки вже на Гомельщині. Уже, звісно, Гомельщина, Берестейщина, та і майже по всій Білорусі. Проблема в тим, що продукція, яка вирощується на Гомельській області в забрудненій території, вона розповсюджується по всій Білорусі. Ось, і виходить у організм чоловіка праз їжу. І ось з цим треба зараз змагатися. А яке ставлення на конт Островецької АЕС? Категорично відмовне. Категорично відмовне. Я готовий топити печі кам'яним вуглем, ось, але каб не повторилося таких трагедій, які нельзя виправити. Дякую, Сержук. Пошли подойдем до этого человека. Ось один чоловік якби виступає супроть. Ой, а розкажіть, а чому ви так проти виступаєте? Не захотів. Чоловік кричав, ще ви бунтари, але коли до його звернулися журналісти, то ніяк от тихонько взяв і утек від удільника. Ось голова колони вже завернула на вулицю Сурганова. І пойдемо далі. Ой, добрий день, можна вам пару питань? Розкажіть, чому ви виходите на Чорнобильський шлях? Я выхожу, я хорошо знаком с Олесем Юркойцем, вот сегодня звучало его имя, Олесь Юркойц. Я с ним сидел вместе, я могу сказать, что это очень приличный и честный человек. И все, в чем его обвиняют, это, скажем так, я считаю, это неправосудный приговор. Вот. И единственное, что я могу, как я могу протестовать в данный момент, это только вот выйти на шлях. А Юркойц же сам с Островецкого района, сдается? Он с Островецкого района, я на русской мове, извините. Да, он краевед, островецкий краевед, он там организовал массу фестивалей, памятник, насколько я помню, он мне рассказывал, установили они в честь победы. То есть вот, и с ним такая получилась ужасная ситуация, и то есть то, что Олесь не виноват, я в этом абсолютно уверен. Вот. Вот поэтому я здесь, скажем так. А вы у СИЗО зим разом были? Что? У СИЗО зим разом были? Да, в СИЗО. Да. А вы, коли не секрет, по какой справе проходили? Не хочется, да? Нет, я не такого как бы полета тушка высокого. Ясно. Зрозуміло, добре, дякуємо велике. Бачите, вельми цікаві мотивації у людей, чому вони прийшли на Чорнобильський шлях. Ось Сподар розказав, що він сидів разом у одній камері у СИЗО з відомим островецьким краєзнавцем, митником Олесем Юркойцем. Вельми цікаво, попереду біл-червоні білі стяги, а ззаду Сподар Олесь Толстика, предпринимальник, несе портрет Олександра Лукашенка, обвішаний такі стягами Євросоюзу. Він хоче, щоб Лукашенко сказав дякую тим країнам, які допомагали у ліквідації наступству Чорнобильської АЕС. Наступству катастрофи на Чорнобильській АЕС, пробачте.
чуваки, видишь, нормально все, да, снимают. Пацаны работают. Все люди в курсе. Акции масса. Некалькі соцень людей приймає уділ у акції на Чорнобильський шлях, яку організовують політичні партії. Напередодні Чорнобильського шляху шмат говорилося, що варто міняти ягоний формат, але організатори все ж таки не відважилися, як було з Днем волі, ніяким чином поміняти сценар традиційних акцій. І як штогод люди йдуть по вулиці Сурганова. Треба просто вицепити ще. Ой. Добрый день, скажите, а вы кожный год выходите? Каждый год. Вообще я хожу каждый год. Да? Один раз не была, когда была Пасха. Да. Ну там это что-то накануне или что. Это каждый год хожу. И вот мы сейчас идем и обсуждаем. Мы еще, нам по 70 лет. По Я 70, еще, да? да, слава богу, ноги ходят. Я сказала, я буду ходить. Я здесь недалеко живу и как всегда ходила. Всегда ходила. Поэтому сейчас приехала, ждала на Якубаковца, нет, приехала сюда. Ну, пройду. А на День воли ходите так само в этом году были? Да, даже с этим главным ОМОНовцем общалась. Не, по-нормальному. Ясно. Не. А Дня воли все ли? Кому я говорю? ННБай, наша Нива. Хорошо, потому что уже Белсату я сказала Не. про референдум и парламент, который убрал у нас льготу, уже один раз выступил. А як так сталося, що ви стали виходити? Ну, я просто неравнодушна, я не могу. Мне жалко молодежь, которая... И я говорю, мне, чтобы моей внучке 12 лет, я хочу, чтобы ей не было стыдно. Вот мне просто не было стыдно, потому что растет, чтобы... Надо же кому-то. Ну, а мы, да. Я поддерживаю просто молодежь, думаю, как... люблю молодежь и надо. Ясно. Добре, дякую вам велике. Ну, все добре. Доходять удільники акції до вулиці Кузьми Чорного. Ну, от завсёдная проблема Чорнобильського шляху і інших акцій, які от 6, які йдуть у бок Бангалор, що вельми вузький ходник, і тому людям обтяжарюється шестя, що їм на шмат складаній ісці. Варто адзначыць, што людзі не так шмат гукаюць нейкія лозунгі, асцярожна так спрабуюць не АЭС у Беларусі, але па вялікаму рахунку не сказаць, каб уся калона, якая расцягнулася на дастаткова вялікую адлегласць, дружна нешта скандавала. Не жыве Беларусь, не АЭС, не свабоду палітвязням, вось такія пастаянныя лозунгі, якія чуюцца на вулічных мерапрыемствах. Варта адзначыць, што супрацоўнікі міліцыі
прысутнічаюць на акцыі, але в асноўным усе яны у цывільныя апранутыя. Некаторыя маюць, конечно, пры сабе такія вот невялікія відэакамеры, на якія фільмуюць, здымаюць усіх удзельнікаў, але людзей у форме не так шмат. Вось толькі некалькі ДПСнікаў, якія сочаць за тым, каб людзі не выходзілі на праездную частку. Може, трошки почекаємо, може там кого вицепити. Тут вот бачимо, люди йдуть достатково розняволено, нікуди не спішаються. От зараз, може, з Андреєм Дмитриєвим Кришечкою порозмовляємо. Андрей, привітання. О, вітаю. Розкажи про сьогоднішню акцію. Говори правду, я бачу, зі своїми стягами вийшло. Для вас це важливо? А хто? В сенсі, а усі остальні з якими стягами? Ні, так само, якби. Ну, важно, безумовно, магчимость узняць свой стяг, магчимость обозначить так само... Не, я маю на увазі, важно не поднять свой стяг, а важно присутнічати тут. Да, безумовно, і безумовно важно поднять пытанні, які ёсць. І яны вельмі розныя, бо Чарнобыль гэта сёння уже нават і не столькі про тую катастрофу, якая адбылася, а найперш про тое, што зараз адбываецца з людзьмі, з іх здароўем. І наколькі сёння мы бачым, не хапае праграмаў, якія б з гэтым працавалі, да, якія дапамагалі людзям пераадолеваць той ж самы рак, да, і мы ведаем шмат чутак, але ну гэта ўжо не чуткі, што там чалавек памірае, хварэў ракам, а памёр ад сэрца, да, там. І вось мне падаецца, што гэта вельмі важна. Чаму гэта робіцца? Бо калі гэту статыстыку даць, трэба гэта па-іншаму фінансаваць. Але гэта наўпрост тэма, звязаная з Чарнобылем. Таксама тое, што сёння там ужо распахалі гэтыя землі. І я вось чытаў сёння, што Лукашенко збіраецца паехаць і паглядзець, як там ідзе пасевная. Але ну, гэта проста дзікунства нейкае. Ну і, дарэчы, яшчэ адна тэма, уже звязаная больш з вамі, са СМІ. Зараз разглядаюць вось гэты новы проект закона, звязанага з узмацненнем, я б сказаў, контроля за СМІ. І мне падаецца, што гэта таксама мае вельмі наўпроставую сувязь з Чарнобылем. Я патлумачу, якую. Гэта вельмі добры прыклад, што адбываецца, калі СМІ не працуюць нармальна. Ну так. І мне ў той час, мне гэта было 6 год. Я потым размаўляў з маці, мы былі ў Менску ў гэты момант, і яна кажа, я цябе адпусціла гуляць у двор, бо была цудоўнае надвор'е, і нават дождь нейкі такі весенні пайшоў. Я подумал, о, як добра, і адпусціла гуляць. І колькі яшчэ краіна пэўны час жыла ўвогуле не ведаючы, што гэта быў дождь не там весёлы весенні дождик, да? А гэта быў сапраўды дождь смерці, дождь балезню. Колькі б людзей мы маглі сапраўды выратаваць проста жыццю, калі б нармальна працавалі СМІ. Так. І мне падаецца, што вось калі сёння людзі там чуюць пра свабоду СМІ, яны думаюць, што гэта некая абстрактная дэмакратыя, ну гэта там не для мяне, да? А гэта вось пра што? Гэта пра тое, што у пэўны час, у вельмі крытычны момант вы атрымаеце інфармацыю, каб вы здолелі абараніць сябе, абараніць сваіх дзяцей, зарыентавацца. І ну таму нам падаецца, што вось зноў-такі Чарнобыль мае гэтыя вымярэнні, можа часам не такі не наўпроставыя, але вельмі важныя для нашага грамадства. Андрей, тебе доводится дастаткова шмат ездить по Беларуси. Насколько актуальная тема радиации, тема АЭС падчас сустрэч з людьми? Не думаю, что она актуальная. Але ведь это такая побытовая культура. Вось я недавно выбирал сгущенку, и дальше узгадал твой пост у Фейсбуке. И поглядел, а мне, и там с неким человеком, я так само выбираю сгущенку. Я кажу, якую вы любите? Он каже, не, каже, докладно не Рогачев. Ага. Я разумеешь, и ведаеце, нам не трэба было з ім абмяркоўваць, чаму не Рогачев, чаму глубокая, да? Бо гэта побач з забруджанымі тэрыторыямі, да? Гэта на такім побытовым узроўні. І другая частка, я зноў-такі вяртаюся да тэмы сёння, звязанай з анкалагічнымі захворваннямі ў Беларусі, і то наколькі не хапае, і людзі пра гэта кажуць. То есть яны не кажуць, яны, можа, сам не з Чарнобылем гэта звязваюць часткова, але тое, што сёння, напрыклад, у нас нават не ва ўсіх абласных цэнтрах ёсць
анкацентри, да? Наприклад, у Гародні немає, там «Говори правду» сьогодні виступає, там, і робить кампанію вже некалькі год, що знайдіть ви на гэта фінансаванне. Калі ви можете знайти фінансаванне на побудову лякарні для чыноўнікаў пад Менскам, я ўпэўнены, анкацентры магчыма пабудаваць, да, для грамадства. Таму вось на такім пабытовым узроўні людзі гэта разумеюць і перасцярогу гэта разумеюць. Але, на жаль, мне падаецца, што таксама з-за таго, што СМІ замоўчваюць. Паглядзіце, Александр Лукашенко выступаў перад парламентам 2 дні таму. Ён ні словам не сказаў пра 32-ю гадавіну чарнобыльскай катастрофы. Ён мог не казаць пра чарнобыльскі шлях. Так, там акцыя апазіцыі, але выступаючы за 2 дня да такой даты, не ўзгадаць гэта хаця б нейкім чынам, не паспачуваць людзям, не выказацца пра то, што там сапраўды былі героі, якія проста паклалі жыццё на тое, каб з гэтым разабрацца, не падзякаваць тым жа самым там немцам, італьянцам, да, якія дапамагалі і дапамагаюць дзецям праз гэта там прайсці на аздараўленне іх адпраўляюць. Мне падаецца, гэта неправільна. І гэта таксама такое замоўчванне, ну, гэтай тэмы. Добре, Андрей, вялікі дзякуй за каментар. Мы паразмаўлялі з лідарам «Говори правду» Андреем Дмітрыевым, які сёння таксама прысутнічае на акцыі. Частка людзей ўжо дайшла і нават перайшла светлафор, пераход на скрыжаванні Сурганова з вуліцы Якуба Коласа, а іншая частка ўсё яшчэ чакае, пакуль загарыцца зялёнае святло і прайсці на яго далей і працягнуць шэсця. Працягваецца чарнобыльскі шлях, традыцыйная штогадовая акцыя апазіцыі ў гадавіну трагедыі на Чарнобыльскай АЭС. Некалькі соцень людзей, паўтысячы прымае ўдзел у гэтым мерапрыемстве. Вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў, іншыя атрыбутыкі. Людзі выходзяць з плакатамі, часам дастаткова крэатыўнымі. Экалагічныя актывісты прынеслі з сабой корпус рэактара, той самы корпус рэактара, які падаў пры будаўніцтве АЭС, але пасля быў заменены. Варта адзначыць, што акцыя сёлета не вельмі шматлікая, параўноўваць з нядаўнім днём волі зусім не выпадае. В асноўным амаль усе апазіцыйныя партыі, сілы як бы згадзіліся з правядзеннем чарнобыльскага шляху па такім вот традыцыйным маршруце. Як заўсёды не ўдзельнічае, як заўсёды апошнія гады не ўдзельнічае ў чарнобыльскім шляху Мікалай Статкевіч. А таксама вось бачылі кубка таких вось дысідэнтаў, як Вольга Мікалайчык, Максім Вінярскі, Леонід Кулакоў. Яны вырашылі не прыходзіць на афіцыйнае мерапрыемства, а правялі сваю акцыю з іншага боку праспекта каля Акадэміі навук. Человек пришел на акцию с 2 собаками. Ой, добрый день, скажите, а вы заўсёды с собаками приходите? Да, уже второй раз. Да. На Дне воли тоже были. Так они уже такие стали. Я только с ней был, с Евой. А як зовут? Ева, Луна. Ева и Луна? Да. А что, нема с кем покинуть? Ну, мне кажется, они тоже довольны участием, посмотрите. Ясно. А часто приходится в Огуле на акции? Ну, постоянно, наверное, с 2006 года. 2006? Да. Тогда с площади 2006? Да, с площади. А Николь не затрымливали? А нет, было, когда молчаливые акции были. Да? Да. И что после? Ну как, все как надо.
собаками затребовали? Не, без. Дека на сутки тогда не трапляли? Там не на сутки, они нас продержали, там что-то на растяжке около часа. Там, ну, кому-то досталось. Живот там один удар. Ясно. А, да. Обычная тема, вы же знаете. Дякую. Собак ми нагадаємо, героїнь зовуть Єва і Луна. О, а ви з стягом Арменії прийшли? Да. А чому? Ну, в поддержку народу Армении и всем событиям, которые там происходят, вы же сами прекрасно знаете. Как и, наверное, большинство белорусов, которые, ну, думаю, если вас смотрят, а кто вы, расскажите? Наша Нива, на Ну, собственно, вы же тоже, наверное, писали про Ну, них. конечно. Ну и, пожалуйста, все знают, что там происходит. И это отличный пример всем, не знаю, странам СНГ, которые при таком же режиме. Не знаю, как бы я даже ничего не писал, то есть я так понял, посыл один, просто поддержать народ Армении. Общался с ними сегодня, они вроде бы одобрили. А ее знакомая с Армении? Не знакомая, я заходил общаться в чате, у них там стрим есть, ведут, где транслируют протесты, и я, собственно, ну, есть у них там чат-рум, и я пообщался, они сказали, ну, в принципе, удачи, только главное этот, не попади, потому что, мне кажется, вполне себе могут, я могу не понравиться кому-нибудь. Слухайте, а ви в минулому годі не виходили так само з неким достатково оригінальним плакатом? Нет, в минулом году не выходил. Не выходили, да? Я единственное, что был в прошлом году в Чернобыльском шляхе, и в 2017 году, 26-го, не 25 марта, 26-го катался в автозаке. Вот тот самый маленький митинг у Центрального. Да. Ну вот, меня и мою компанию загребли спустя 2 часа. В протоколе написали, что загребли всех в 12 часов на Центральном. Ну, типа, сделали либо протоколы. Ну и с тех пор началась моя любовь ко всему этому. Ясно? Добре, дякую. Добрий день. А розкажіть, чому ви прийшли сьогодні на Чорнобильський шлях? Ну, потому что меня мой хлопец позвал сюда, и он едет там. А перший раз у таких акціях ходили вчитися? Ну так, перший раз. А ви так само? Да. Да. І як ураження? Ну, цікаво. Людей больше, чем я думала. Ви думали, менее буде? Ну так. Да. А ми думали, що буде більше. Я думала, что менее будет, на самом деле. І цікаво тут щось можливо. Цікаво, уражує. Незвичайний досвід? Незвичайно уражує. Ясно. Добре, дякую велике. Все добре. Ёсць людзі, для якіх сёння летні чарнобыльскі шлях гэта першая акцыя, на якой яны прымаюць удзел. Кажуць, што чакалі, што людзей будзе меней. Галава калоны ўжо падыходзіць да скрыжавання вуліцы Сурганова з вуліцай Куйбышева, і ўжо там зусім нямнога застанецца да канчатковай мэты мерапрыемства. Ось бачым, што вельмі вузкія ходнікі на вуліцы Сурганова, таму людзі расцягнуліся дастаткова такой вялікай плыняй, і яны працягваюць ісці. Галава ўжо даходзіць да Куйбышева, а многія людзі яшчэ з боку Якуба Коласа. Господар Карбалевич, добрый день. Можно вам пару экспресс-комментар, так сказать, про сённяшнюю акцию? Ці не аджыў такі фармат мерапрыемстваў, як вось такія вот традыцыйныя шэсці. Дзень волі паказаў, што можна праводзіць па-іншаму крышачку. Ну, бачыце, все залежыць ад таго, што мы берем за крытэрыі, так, ацэнкі.
што добра, што дрэнна, колькасць людзей на вуліцы, на мерапрыемстве, ці штосьці іншае. Вось. І ўвогуле, мне падаецца, до конца не зразумела, што ж такі ўсё-такі чарнобыльскі шлях фармат. Гэта памяць пра трагедыю, ці гэта элемент пратэсту, ці гэта спроба, скажам, спыніць будаўніцтва Астравецкай АЭС. Пакуль не вызначана ўвогуле стратэгія. Пад стратэгію павінна падбудоўвацца і фармат. А калі стратэгіі няма, то казаць, які павінен быць фармат. Ну, магчыма, што і другі, але я думаю, што не гэта галоўнае. Галоўнае гэта вызначыць, чым зараз павінен стаць чарнобыльскі шлях. А на ваш погляд, які просто можа быць прыярытэтам на сённяшні момант для чарнобыльскага шляху? Ну, бачыце, пытанне пра Астравецкую АЭС павінна было б стаць у парадку дня пазіцыі трохі раней, калі прымалася рашэнне пра будаўніцтва. Сёння гэта ўжо, конечно, можна пратэставаць, но сэнс які, реально гэта ўжо немагчыма спыніць. Хаця, вось як высветлілася, што і сам Лукашенко не ведае, навошта чарнобыльская Астравецкая АЭС. Вось. Таму вось, калі б пытанне пра новую АЭС было галоўным у парадку дня, я думаю, што можна было б вось вакол гэтага будаваць усе вось формы і метады чарнобыльскага шляха. А пакуль гэтага не зроблена, ну, цяпер штосьці ўжо цяжка нешта рэкамендаваць.